Добры вечар добрым людзям. Выбачайце. А ці можна ў вас тут спыніцца? Мы людзі падарожныя, хацелі б трохі адпачыць. Нам многа не трэба, абы які цёплы кут. Нас толькі двое. А я і мая жонка. Яна, праўда, цяжарная, вось-вось народзіць. Але не бойцеся, мы вам клопату не прычынім. Выбачайце, можа, мы перашкодзілі. Тут вас так многа сабралася. Мусіць, нешта будзе? Дык можна? Ох, дзякуй. Дай Бог вам здароўя. Марысь, пойдем. Усім, усім, усім. Слава найузвышчай Богу, зямлі мір, а людзям добрая навіна. Нарадзіўся Ісус Хрыстос, Сын Божы. З гэтай нагоды мы і ладзім наш святочны калядны канцэрт. Першым нумарам праграмы агнявое відовішча. Яго прадэманструе самая бліскучая зорка нашай эстрады. Зорка калядная. Я прыйшла асвятліць цемру, цемра, мры. Гэты феерверк згас, і святло веры, запаленае ў душы, не згасне ніколі. Не загаснуць зоркі ў небе, покі неба будзе. Наступным нумарам праграмы хваласпеў у выкананні нябеснага хору. Учора з вячора засвяціла зора. Учора з вячора засвяціла зора, засвяціла зора. Зора засвяціла, свету звесяліла. Зора засвяціла, свету звесяліла, свету звесяліла. Свету звесяліла. Хрыстос нарадзіўся, свету звесяліўся, Хрыстос нарадзіўся, Хрыстос нарадзіўся. Трэцім нумарам праграмы выступленне вялікіх замежных гасцей, трох мудрацоў з усходу. У Бэтлееме вясёла навіна. Чистая дева народила сына. Христос родился, Бог объявился, ангелы играют, дитятка вітают, дива, дива обвящают. Мудрацы славны, с усходу приходят. Ладаны миру, золото приносят. Чакайце, а дзе ж нашы гасцінцы? Мы ж тут мелі бутэлечку з мірай, скрыначку з ладанам, торбачку з золатам. Во старэчыя галовы забыліся за кулісамі. Прабачце, мы зараз вернемся. Не, вы яшчэ не скора вернецеся. Вы яшчэ доўга будзеце шукаць свае цацкі. Бо хто хаваў? Гы-гы-гы-гы-гы. Чакайце, будзе вам і наша радасць, і вясёла навіна. Каму вясёла, а каму і не. Мне дык хоць ты плач. Толькі я пасткі свае расставіў, запаланіў усіх, прымусіў пад сваю дудку скакаць. Дык на табе, аб'явіўся, збавіцель. А які датуль быў баль? Якія датуль былі акторы? Во! Во! Гэтыя ўсе людцы! Адзін другога душыць, адзін другому хлусіць, Кругом енк і слёзы. А мне дык найлепшая музыка. Але чакайце, мы яшчэ пабачым, хто каго. Яшчэ пабачым. Усім устаць, а то пасадзім. Падрыхтавацца да сустрэчы галоўнага героя. Цар над усімі царамі, кароль над усімі каралямі, ягамосць, сам Ірад уласнай персонай прыбываюць. Так, гэта я, цар. Вось моя карона, вось мой трон. А дзе мой трон? Ваша мосць, так вы ж самі загадалі учора зрабіць новы. То стары ўжо аддалі ў музей і таблічку пачапілі. Да гэтага трона сам цар Ірад дакранаўся адным месцам. А дзе ж новы? Не хвалюйцеся, ваша мосць. Зараз будзе. Ну ідзі падгані, бо мне ўжо пора выступаць. Есть. Ать, два. Готово. А ты красавчик. Рады стараться. Ну, посмотрим, посмотрим. О, неплохо, совсем неплохо. О, просто замечательно. О, какие ощущения! Я узрушений. Под новый трон треба і новий гімн придумать. Сейчас сочиню. Трон мой дзяржаўны, ты гэткі слаўны, ты даражэй мне за родную мать. В золотой короне на своим троне вечно готовый сядеть кіраваць. В золотой короне на своим троне вечно готовый и есть и сражаться с врагами. Кругом одни враги, гімна не дадут сочинить, Нейкія рифмы зусім не складныя. Але хватит тут уже эту комедию ломать. За работу я буду кіраваць. О, не, так я всю красоту закрываю. Трохі сунуся на край. А. Чорт цябе падзірай! Выклікалі? Ты хто? Я? Вучоны, чарнакніжнік. Чыта напісана: кабыла лысая, жарабя рабое, з'еў воўк абое. Мог бы ваша мосці служыць дарадцам. Ты? Мне служыць? Такі малы? А вы не глядзіце, што я малы. Я магу вялікае паскудства зрабіць. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! О, гэтакі мне патрэбны. Добра, бяру цябе у дарадцы. Рады старацца. Толькі падажджы. А што гэта ў цябе на галаве? Ці не рожкі? Не, гэта ад вялікага розуму. Думкі пруць, дык вось прабіліся такія гузачкі. А, понимаю. Ну так скажы ты мне, учоный, што гэта за пярэпалах сёння ўначы здарыўся? Як ушчаўся нейкі гарлаграй, як нешта засляпіла. Я уже думал, опять эти. Ваша мосць, а вы яшчэ не ведаеце? Новы цар нарадзіўся. Што? У мяне новы цар нарадзіўся, а я нічога не ведаю? Дзе моя жана? Іраіда? Чакайце, чакайце, ваша дарагая жана тут ні пры чым. Іншы цар нарадзіўся. Ну, во я ж казаў, паўсюль урагі. Ваяка, а ну, разбярыся. Ать, два, ать, два, ать, два, ать, два. Готово. О, привёл. Замежныя шпіёны. Гэта яны чуткі пра новага царя распусцілі. Вітаем цябе, слаўны гаспадару святой зямлі. Маем гонар рэпрэзентавацца, мудрацы з усходу. Мы не ворагі, не шпіёны. Во нашы пашпарты і візы. Кантрабандысты? Да не, у нас все по закону. Одна бутылочка с мирой, скрыночка с ладаном, торбочка с золотом. На мытне усё задекларовали. Это ему гостинцы. Каму? Яму, дзіцятку, сыну Божаму, што тут у вас нарадзіўся. Што? Бог у нас на зямлі не можа быць. Можа, можа. Вось жа і ў кнізе напісана, паслухайце. Узвяшчаю вам вялікую радасць, бо нарадзіўся у Бетлееме горадзе Ісус Хрыстос, Сын Божы. Уратуе Ён людзей ад граху. Мала чаго ў кнізе напісана. Пісаў пісака, не разбярэ і сабака. Калі не верыце, то паглядзіце ўгору, ці не бачыце ягонай зоркі ў небе. Дык хто же там все-таки нарадзіўся? Ён, сын Божы. Цяпер недзе дзіцятка малое, а будзе цар над усімі царамі, кароль над усімі каралямі. Але можаце не хвалявацца, вашай улады ён не забярэ. Уладар не на зямлі, а ў сэрцы чалавека. А, Ага, поверьте, не бойтесь. Ходим за нами, каб занести ему дарунки да поклониться. Я поклониться? Да вы что? Я нікому не кланяюся, не нагибаюся, нават галавы не схіляю. Пф, гэта же карона можа зваліцца. Не, я з вамі сёння не пайду. Падарунка не маю. Для мяне ўсё гэта так нечакана. Вось што зробім. Вы сабе ідзіце і ўсё там разнюхайце, тады мне даложыце. А я тым часам падрыхтую падарунак. Ать, два, ать, два, ать, два. Гатова. Ваша мосць, вы трымаліся выдатна. Прайдзісветам гэтым так і не паддаліся. Бач ты, новага цара яны шукаюць. А каму ён патрэбны? А вы што, ужо стары? Гэта ж вы, самы мацнейшы з наймацнейшых. Навошта над вамі яшчэ нейкі уладар? Гэта ж вы, багач з багачоў. Ад якой бяды ён будзе вас збаўляць? Гэны, збавіцель. Гэта ж вы, самы вялікі ў свеце разумнік. На чорта вам настаўнік. Праўду кажаш, на чарта. Але што далей рабіць? Ваша мосць, вы ж самі добра ведаеце і не раз тое рабілі. Няма чалавека, няма праблемы. Так. Высечы здраду пад корань. Ваяка! Есть. Толькі вось як мне его знайти? А, малыя, яны же усе аднолькавыя. А ты ўсіх забівай без разбору. Усіх немаўлят. Усім смерць! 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 Ну, чаго крычыш? Я уже тут. Хто? Я твоя смерть. Мая? Не, я загадаў, каб ім. Гэта будзе усім. Но я не хочу, я не позволю. Послушай, смертухна, матухна, а давай по-хорошему. Ты мяне цяпер не чапай, пашкадуй. Перевернем эту страницу. А ты сам кого пашкадаваў? Ці же у тебя не просили літасці. Дык вось, і цябе не будзе. Смертухна, матухна, а давай я табе заплачу. Плачь, не плачь, на меня слезы не дзейнічаюць. Не-не, я не про тое. Я не заплачу, а заплачу. Я богатый, могу дать, что хочешь. Онь, я бачу у цябе галава, зусім голая. Хочешь, хустачку дам, шаўковую. А хочешь, шапочку пуховую. А хочешь, корону золотую. Что мне твое золото? У меня и так наиболее богатство у свете. Бо забираю самое дорогое — жыццё. Але што я цябе, дурня, вучу? Цябе ўсё роўна уже нікая навука не спатрэбіцца. Аць! Выбачайце, шаноўная публіка, за нечаканы перапынак у нашай канцэртнай праграме. І зноў на сцэну запрашаюцца тры мудрацы з усходу. Мудрацы славны з усходу прыходзяць. Ладаны міру золата приносят. Христос родился, Бог объявился. Анёлы граюць, дзіцятка вітаюць, Дзіва, дзіва абвяшчаюць. Вось нашы гасцінцы падарункі. Міра, гаючы алейчык, ладан, духмяная смолка, ды золатка. Мы падрыхтавалі гэты калядныя падарункі, і вы так рабіце. Хай будуць вашы падарункі шчодрыя і шчырыя. Нас хоць і не аб'яўлялі, але мы таксама па-свойму заспяваем. Рох, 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 рох. Бе, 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 бе. І-го-го. І-го-го. А цяпер падрыхтуйцеся сустрэць галоўнага героя. Цар над усімі царамі, кароль над усімі каралямі, сам Ісус Хрыстос і святое сямейства. Слава, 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 слава! Прабачце, яму ўжо спаць пара. А, люлі, дзеткі ўсе паснулі, адзін мой сынок не спіць, не спіць, не гуляе, з катком размаўляе.